Лятучий університет прадстаўляе уводзіную філасофію Уладзіміра Мацкевіча. Тут вам не раскажуць пра тое, як мыслілі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч фіз прыроды чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваецца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. У папярэдніх размовах мы прайшліся па ўсіх элементах, якія ўдзельнічаюць у мысленні. І пра індывідуальнасць, і пра ідэальны план, пра план ідэальнага паразмаўлялі. Але мне было б цікава зразумець тое, як складаюцца гэтыя элементы ў сістэму, як яны развіваюцца і як яны нарэшце ў сённяшні час складаюць пэўны сацыяльны інстытут. Так, вы маеце рацыю у тым, што мы закранулі, калі не ўсе, то я яшчэ нагадаю пра некаторыя па ходу элементы інстытута філасофіі, які склаўся ў старажытнай Грэцыі. І гэты інстытут філасофіі падобны на той, што існуе і ўжо ў новы час, амаль у наш час. Падобны па сваёй структуры, але вельмі не падобны па змесце тых элементаў, тых частак усей гэтай сістэмы сацыяльнага інстытуту, якія і складаюць галоўную зацікаўленасць нашу, калі мы разглядаем сучаснае мысленне. То бок цікава, як гэта працуе як сістэма, не толькі як элемент. Менавіта як сістэма. У гэтым сэнсе істотна падкрэсліць не толькі тое, што было у інстытуце філасофіі старажытных грэкаў, а і ёсць у сучасным інстытуце, але і тое, чаго не было у грэкаў, а ёсць, напрыклад, у пазнейшай філасофіі, у пазнейшым мысленні чалавечым. І вось гэтая адсутнасць тых ці іншых складнікаў сістэмы, яна дазваляе зразумець, як функцыянаваў той інстытут і чаму сёння ён функцыянуе неяк іначай. І вось гэтае параўнанне, кампаратывістыка такая, это адзін з спосабаў, якім мы можам выкласці і зразумець, што сёння адбываецца з філасофіяй, у філасофіі і ў грамадстве, у якім такі інстытут існуе. Хоць, я думаю, што грамадства можа функцыянаваць і без такога інстытуту. Мне падаецца, што ёсць шмат тэарэтыкаў, і палітыкаў, і практыкаў, якія лічаць, што гэты інстытут не вельмі патрэбны. Без яго можна абысціся. Думаю, што такія былі і ў старажытнай Грэцыі таксама. Але ўсё ж такі наша зацікаўленасць і наша устаноўка тым, што гэты інстытут патрэбен. І яго месца ў соцыуме, ў грамадстве таксама трэба неяк абмяркоўваць. І вось сёння я хацеў бы засяродзіцца на тым, чаго не было у старажытна-грэцкім інстытуце філасофіі. Менавіта таму ён такім чынам і функцыянаваў. Мы будзем рухацца генетычна, разгортваючы, як паўставала нешта, і таксама змястоўна. У старажытнай Грэцыі не было шмат чаго, што мы маем сёння. Сярод гэтых шматлікіх з'яваў, якіх не было ў грэкаў, можна пералічваць неістотныя, можна істотныя. Ну так, кажам, грэкі не ведалі бульбы, грэкі не ведалі тутуню, мабільных тэлефонаў іх не было. Але гэта, напэўна, не так істотна. А вось што істотна, гэта тое, што у грэкаў не было сумлення. Ну, напэўна, так казаць нельга, але ж вось такой з'явы, як сумленне, у іх дакладна не было. Але яно з'яўлялася, праступала ў інстытуце філасофіі, тым ліку, і адбывалася гэта вельмі паступова на працягу некалькіх стагоддзяў. Бо калі мы закраналі старажытна-грэцкі тэатр і выбітных драматургаў, геніяў таго часу, потым мы перайшлі да класічнай філасофіі ці да паўстання класічнай філасофіі Сакрата, Платона і Арыстоцеля, а вось сам інстытут філасофіі, які можна параўнаць з сучасным, ён паўставаў ужо ў сакратычных школах ці школах, якія былі нашчадкамі вось гэтых трох геніяў антычнасці. Пасля таго, як Платон і Арыстоцель зрабілі сваю справу, наступныя філосафы з аднаго боку пераказвалі ці таўталагічна паўтарялі тое, што напрацавалі гэтыя людзі, і ў гэтым сэнсе паўстала школьнасць, паўстала школа і філасофская адукацыя. Філосафы ўжо не маглі быць абсалютна новымі
пачаткоўцамі таго, чаго не было, яны павінны былі ўжо навучыцца чамусьці перад тым, як мець права назваць сябе філосафамі, ці да іх пачыналі ставіцца як да філосафаў. Яны павінны былі прайсці пэўную школу. І інстытут філасофіі старажытнай Грэцыі можна разглядаць праз структуру, гісторыю тых школаў, якія паўставалі. Стоікі, кіренаікі, акадэмія, якая была створана Платонам, і школа перапатэтыкі, якую запачаткаваў Арыстоцель, і шэраг іншых, у якіх таксама на пачатку былі выбітныя асобы. Потым дзесяцігоддзямі ці стагоддзямі цягнуўся час, так скажам, таўталагічнага перагаворвання, паўторвання напрацовак вось гэтых пачаткоўцаў. І час ад часу ў гэтых школах з'яўляліся арыгінальныя, самабытныя філосафы, якія прытрымоўваліся школьнасці, але ж рабілі пэўны унёсак у гэта ўсё. І тады мы можам казаць, што яшчэ ў старажытнай Грэцыі з'явіліся два тыпы філосафаў. Знаўцы, эрудыты, філосафаведы такія, якія прагаворвалі ў рэжыме адукацыі, трансляцыі нейкія філасофскія ідэі, і наватары ці вынаходнікі некаторых філасофскіх ідэяў, якія мянялі сам тып філасофствавання ці мыслення. Найбольш, напэўна, вядомая гісторыя Платонаўскай акадэміі, якая падзяляецца там на шэраг этапаў і якая, напэўна, існавала самы працяглы час, яе закрылі рымскія імператары хрысціянскай эпохі. Нам вельмі цікава разглядзець некаторыя школы сакратычныя, якія сістэматызавалі і ператрактавалі, пераінтэрпрэтавалі дасягнення вось гэтага класічнага перыяда старагрэцкай філасофіі. Напэўна, найбольш вядомымі і істотнымі для нас могуць быць школы стоікаў, эпікурэйцаў і асабліва скептыкаў. Вось школа скептыцызма, якая пачынаецца з Пірона і, напэўна, вышэйшага свайго ўзроўню дасягае у працах Секста Эмпірыка. Яна, так бы мовіць, абагульняе увесь гэты перыяд, падзяляючы всю філасофію старажытных грэкаў на два тыпа – дагматыкі і скептыкі. Але вярнуся да сумлення. Чаму адсутнасць сумлення у старажытных грэкаў з'яўляецца істотным для разумення самого інстытута філасофіі? Мы выдзялялі ў інстытуце філасофіі некалькі частак, некалькі складнікаў, некалькі топаў. Адзін з гэтых топаў – гэта ідэальны план, у які кладуцца аб'екты, некаторыя здабыткі, арыстоцелеўскія, прыватнасць, здабыткі з інструментарія працы з гэтымі аб'ектамі, ідэямі, ідэальнымі сутнасцямі нейкімі. І таксама мы казалі, што праца з гэтымі ідэальнымі сутнасцямі пэўным чынам уплывае на тое, чым з'яўляецца чалавек. Чалавек – яго індывідуальнасць. Бо калі у традыцыйным грамадстве галоўнае патрабаванне, каб кожны чалавек быў падобен на іншых, вось гэтае падабенства з'яўляецца галоўным ідэалам традыцыйнага грамадства, то яркая, выбітная індывідуальнасць – гэта тое, на што была накіравана дзейнасць філосафаў у інстытуце філасофіі. Быць індывідуальнасцю. І гэтае вось быць індывідуальнасцю, быць непадобным. Непадобным на настаўніка, непадобным на іншых людзей свайго атачэння. І пры гэтым яшчэ мець магчымасць з імі неяк уладкоўваць стасункі, адносіны. І ўсё гэта вызначаецца у тым ліку тымі ідэямі, тымі ідэаламі пра чалавека, пра яго сутнасць, якія ляжаць на дошцы ў ідэальным плане. Чым з'яўляецца чалавек і як пра гэта можна разважаць у філасофскім плане, пазнаваць гэтага чалавека. І вось у грэкаў было і паняцце, і, скажам, сутнасць такая была, як сорам. Грэкам бывала сорамна. А вось сумленне і сорам у гэтым сэнсе вельмі адрозныя рэчы. Сумленне з'яўляецца значна пазней. А як можна жыць, не маючы сумлення? Для жыцця тады трэба вызначаць пэўныя іншыя нейкія ідэалы. І вось цэлы шэраг філасофскіх школаў, якія паўсталі ад Сакрата, якія лічылі Сакрата сваім першым настаўнікам, пачынальнікам, яны разважалі пра тое, як правільна жыць. Не столькі пра тое, чым з'яўляецца чалавек, як ідэя, як аб'ект пазнання, а стваралі пэўныя правілы жыцця, пэўныя
пэўныя ідэалы, накірункі, мэты для жыцця чалавека. І тут, вяртаючись да пабудовы інстытута філасофіі, не проста ідэальнага плану, які з'яўляецца складнікам інстытута філасофіі, а да самого інстытута філасофіі. З часоў Зенона Кітыйскага, пачынальніка накірунка стоікаў, і Перона, як першага скептыка, такое расчляненне ці структура філасофіі выглядала з трох частак. Гэта фізіка, гэта этыка і гэта логіка. Прычым спрэчкі паміж філосафамі яны тычыліся таго, а што стаіць на першым месцы, напрыклад, логіка, хтосьці лічыў, што фізіка, так далей. Давайте разгледзім менавіта вось гэтыя тры часткі: фізіка, этыка і логіка. Пра фізіку зразумела. Гэта тыя ідэальныя аб'екты ці тыя ідэі, якія кладуцца ў ідэальны план і якія характарызуюць нашу веду пра свет, як што, дзе пабудавана. У гэтым сэнсе чалавек – это таксама прадмет фізікі. Ён кладзецца як аб'ект, яго разглядаюць там пэўным чынам. Этыка, яна тычыцца таго, як жыць. Можна падзяліць этыку на дескрыптыўную і нарматыўную. То бок апісанне таго, як людзі жывуць, і з пэўнымі ацэнкамі, што добра, што дрэнна, і прадпісанне, то бок вызначэнне нарматываў, як жыць. Дык вось этычная частка ці этычны складнік філасофіі, ён быў адмыслова выдзелены, вызначаны яшчэ Сакратам, які дадаў да фізікі і метафізікі менавіта этычны складнік. Потым стаў дамінаваць у учэннях розных філасофскіх школаў. І філасофскія школы менавіта і былі засяроджаныя на тым, як выбудаваць лад жыцця філосафа, каб ён стаўся узорам правільнага, добрага жыцця. І мы нічога не зразумеем пра старажытна-грэцкую філасофію, увогуле пра інстытут філасофіі, як такі, як прататып сучаснага мыслення, калі не разгледзім вось гэты, умоўна кажучы, прагрэс этыкі. Кажам, калі ўжо Арыстотель, падсумоўваючы пэўны этап існавання філасофіі, разважае пра этыку, тое, што вызначае правільныя паводзіны, правільнае жыццё. У Арыстотеля ўсё яшчэ гэта жыццё арыстакратаў, гэта жыццё воінаў, гэта не жыццё філосафа. А вось ужо нашчадкі, філасофскія школы, якія паўсталі пасля, тыя ж стоікі, кірінаі, эпікурейцы, іншыя, яны разглядалі правільным жыццём не жыццё воінаў, арыстакратаў, правіцелей, тыранаў, царей там, і так далей, і так далей. Яны разглядалі ідэальнае жыццё самого філосафа і простага чалавека, звычайнага абывацеля. В этом сэнсе цікава, напрыклад, разважанне ці пабудова этычнай сістэмы Эпікура. Больш позняя гісторыя філасофіі вельмі сказіла вучэнне Эпікура, прыпісаўшы яму таго, чаго ў яго вучэння не было. Эпікур адрозніваецца ад шмат якіх сучасных яму філасофскіх школаў і ад папярэдніх філосафаў Арыстотеля, Платона і Сакрата тым, што ён не лічыў палітыку абавязковым заняткам чалавека. То бок яго этыка не была грамадзянскай этыкай ці поліснай, палітычнай этыкай. А якраз Эпікур заклаў у этыку ўяўленне пра асобнае, прыватнае жыццё чалавека незалежна ад іншага грамадства. І гэта нам істотна як устаноўка на індывідуалізацыю. Гэта не тая з'ява, якую яшчэ ў часы Сакрата, Платона і Арыстотеля называлі ідыётамі, людзьмі, якія не ўдзельнічаюць у грамадскім жыцці, і гэта была цалкам адмоўная характарыстыка. Сапраўдны чалавек, па ўяўленнях класічных філосафаў, гэта той, хто прымае актыўны ўдзел у грамадскім жыцці, а той, хто жыве толькі сваім прыватным жыццём, гэта нейкі недачалавек, ідыёт. І хоць сучаснае слова ідыёт не зусім супадае па сэнсе з тым грэцкім, але ж вось гэтая рэч мае значэнне. А вось Эпікур і пачынальнікі шэрагу іншых сакратычных школаў, яны лічылі наадварот, што якраз удзел у грамадскім жыцці супярэчыць ідэалу сапраўднага чалавека. Прычым, вось тут трэба зазначыць яшчэ тое, чаго не было ў старажытных грэкаў. Вось калі я казаў, што ў іх не было сумлення. Пра сумленне ўсё роўна пакуль не зразумела, чаму ў іх не было сумлення. Зараз я тады яшчэ вярнуся да гэтага. У іх не было дзейнасці. Вось этыка, яна супрацьлегласць праксіалогіі, можна сказаць. Гэта не пра тое, як дзейнічаць, як працаваць, як тварыць, а як жыць.
Прычым жыць нейкім такім жыццём, ухваленым жыццём, якое з'яўляецца ідэалам. Зразумела, што для большасці насельніцтва тых часоў такое жыццё было недасягальным, але у этыцы сакратычных школаў напрацоўваліся прынцыпы і катэгорыі, якія не проста апісвалі вось гэтае ідэальнае жыццё, правільнае жыццё, а яшчэ і прадпісвалі, як яго дасягаць. Я ўзгадваў катэгорыі апатыі і атараксіі, і гэта вось тое, што напрацавана было стоікамі, а потым ужо ў працах Секста Эмпірыка гэтаму было нададзена статус метада, якім чынам дасягаць не проста правільнага жыцця, а нават і якім чынам можна мець дачыненне да ідэальнага плану. І калі мы кажам пра інстытут філасофіі, у якім штосьці ёсць, а чагосьці няма. Вось, мы пералічылі, што ў старажытнай Грэцыі у інстытуце філасофіі былі амаль усе структурныя складнікі, неабходныя для існавання гэтага інстытута. А змест гэтых складнікаў гэта асобная тэма, і менавіта ў гэтым плане, і істотна, што ў іх не было сумлення. Сумлення не было на дошцы ў ідэальным плане як чынніка, механізму, рэгулявання чалавечых паводзінаў, чалавечага жыцця. Што прыпісвала этыка часоў старажытна-грэцкага тэатру і класічнага перыяду Сакрат, Платона і Арыстоцеля. Яна прыпісвала этычна доблесць, арete, то бок ідэалы вайсковыя, палітычныя, арыстакратычныя і рэгуляванне гэтых ідэалаў, што з'яўлялася рэгулятывам добрых паводзінаў чалавека. Гэта з аднаго боку, што скажуць людзі, то бок гэта сорам. Сорамна паводзіць сябе не так, як трэба. Воін павінен быць мужным. І адпаведна гэтаму ён кіруецца тым, як яго бачаць тыя, хто з ім побач там ваюе, напрыклад, далей, і тое, што потым пра яго распавядуць у песнях і так далей. А вось што ім самім кіруе? Не тое, што скажуць людзі, а што сыходзіць ад яго самого. Сорам – гэта тое, што скажуць людзі, а сумленне – гэта тое, што паходзіць з сябе. Ці ёсць у самім чалавеку ад прыроды, ад пачатку вось гэты ўнутраны стрыжань, на які потым нанізваецца ўсё астатняе чалавечае, што складае сутнасць чалавека. В гэтым сэнсе чалавек, які фармаваўся ў інстытуце філасофіі старажытнай Грэцыі, ён не меў вось гэтага стрыжня, а ён быў складнікам, амаль па Марксу, складнікам розных сацыяльных стасункаў, сацыяльных адносінаў. Але вы ж самі казалі, што адным з важных складнікаў інстытута мыслення, інстытута філасофіі з'яўляецца індывідуальнасць. Якую немагчыма уявіць сабе без гэтага стрыжня. Індывідуальнасць складаецца сама па сабе з некалькіх чыннікаў. З аднаго боку, гэта адрознасць ад іншых, унікальнасць. Індывідуальнасць намі, і тады, і зараз, і заўсёды распазнаецца як тое, што я не падобны на цябе, ты не падобны на мяне, мы з'яўляемся ў гэтым сэнсе індывідуальнымі людзьмі, не такімі, як усе. Можна сціраць індывідуальнасць, як это робіцца ў традыцыйных грамадствах. Чаму ты не такі, як усе? Будь такім, як усе. А можна выхоўваць гэтую індывідуальнасць. Гэта адзін складнік, унікальны. А ёсць і другі. Гэта тое, што дае магчымасць чалавеку на працягу жыцця разумець сябе як таго самага. І мы сёння, напэўна, з цяжкасцю разумеем, што гэта не з'яўляецца сутнасцю самого чалавека. Вось у старажытных грамадствах, больш старажытных, чым класічная Грэцыя, у родаплемянных стасунках, у допісьмовую, цывілізацыйную эпоху была такая працэдура перанараджэння чалавека. Калі дзеці разглядаліся адным чынам, а вось дарослы чалавек, да якога ставіліся ўжо паўнавартасна як для чалавека, павінны быў нарадзіцца наноў праз пэўную працэдуру ініцыяцыі. Часам у шмат якіх старажытных культурах дзеці і дарослыя мелі розныя імёны. Дзяцей называлі адным чынам, а вось праз абряд ініцыяцыі іх называлі іншым імем. Таму вось гэтая магчымасць адсачыць сябе ад нараджэння да старасці і выбудаваць, і ставіцца да свайго жыццёвага шляху, як да свайго, як да таго, што, па-першае, это маё,
Па-другое, я маю пэўную ўладу над гэтым, я магу выбудоўваць гэты свой шлях, і я маю нейкае дачыненне да свайго жыцця. Вось гэта таксама складнік індывідуальнасці, і ён фарміраваўся стагоддзямі. Ён не з'яўляецца прыродным для чалавека, ён з'яўляецца здабыткам. І да гэтага здабытку чалавецтва спрычыніўся у тым ліку інстытут філасофіі. Дык вось, у гэтым фарміраванні індывідуальнасці, апісанага такім чынам, як унікальнасць з аднаго боку і як непрырыўнасць існавання індывідуальнасці, сумленне адыгрывае вельмі істотную ролю, бо не маючы сумлення, немагчыма быць супрацоўнікам свайго лёсу. Так, таму мяне здзіўляе, што з аднаго боку вы кажаце, што індывідуальнасць паўстала і сфармавалася як частка мыслення ў гэтую эпоху, а з іншага боку вы кажаце, што сумленне як катэгорыі і як нормы не было, так як яна без сумлення паўстала. Часам мысляры, філосафы, гісторыкі, якія звяртаюцца ў сваёй працы да старажытнай Грэцыі, называюць класічны перыяд старажытнай Грэцыі дзяцінствам чалавецтва. Ці можете вы сказаць, што дзіцё і дарослы ці сталага ўзросту чалавека – это адно і тое ж. Вось у дзяцінстве з'явілася тое, што потым праз напружанае развіццё, праз складаную працу сталася тым, чым з'яўляецца сёння. Так, пачатак індывідуальнасці быў закладзены старажытна-грэцкім тэатрам і класічнай старажытнай грэцкай філасофіяй. Але тая індывідуальнасць, якая была тады, і тое, з чым мы сёння маем справу, гэта розныя рэчы. Я ўжо развёў гэтыя две катэгорыі, сорам і сумлення. І пра сорам часткова сказаў, што ён складаецца з таго, што скажуць пра цябе іншыя людзі. І быў яшчэ адзін чыннік, у якім сорам быў задзейнічаны ў грэкаў, гэта спаборніцтва ці агон. Грэкі кнуліся да першынства, да перамогі ва ўсім. Гэта наступства ці спадчына таго перыяду, калі ідэалам, узорам чалавека былі арыстакраты, воіны. І для грэкаў вось гэта аганальнасць, спаборніцтва былі адным са складнікаў ладу жыцця. Яны ва ўсім спаборнічалі паміж сабой і імкнуліся да першынства. Чаму? Ну таму, што быў сорам, што людзі маглі б сказаць пра кожнага чалавека, вось гэта пераможца, вось гэтаму чалавеку слава, а вось гэты, нашымі словамі кажучы, лузер. Ён праігрывае. І вось гэтае спаборніцтва і гэта імкненне да першынства, яно было характэрна для ўсіх адгалінаванняў старажытна-грэцкай культуры. Яны змагаліся на алімпійскіх гульнях, фізічных практыкаваннях пэўных, у гімнастыцы. Яны спаборнічалі, зразумела, у вайсковай справе. Яны спаборнічалі у гандлю, у паэзіі і так далей. І тыя самыя драматургі грэцкія таксама спаборнічалі за тое, каб спадабацца гледачам. Гэта характэрна таксама і для філосафаў. І чаму менавіта старажытна-грэцкія філосафы, ствараючы сваімі працамі, сваімі высілкамі інстытут філасофіі, такі стварылі яго у адрозненні ад шмат якіх іншых культураў. Бо яны заўсёды спаборнічалі паміж сабой. Спаборнічалі за тое, хто з'яўляецца першым філосафам, галоўным філосафам. Калі не ва ўсёй грэцкай культуры, то хаця б у сваёй школе. Прычым гэта спаборніцтва было вельмі складаным. Можна было стаць схалархам, то бок кіраўніком школы. А можна было стаць арыгінальным філосафам, на ідэі яго ўнёскі ў ідэальны план арыентуецца ўся школа, і з ідэямі якога спрачаюцца прадстаўнікі іншых школаў. І ў гэтым сэнсе вельмі істотна разгледзець, так скажам, і набыццё філасофіі, і набыццём філасофіі з'яўляецца адукацыя і выхаванне. Тое, што ўплыў адукацыі і выхавання на чалавека, на фармаванне чалавека адбываецца, гэта відавочна. Чалавек фармуецца пэўным чынам, і ёсць тыя, хто удзельнічае ў гэтым фарміраванні. Это бацькі, настаўнікі. І з пэўнага часу ўплываць на фарміраванне чалавека стала яшчэ літаратура. Тое, што чалавек чытае, і тое, што ён спажывае з культуры. І вось філасофскія школы, яны напаўнялі
план ідэальнага для тых, хто займаўся адукацыяй і выхаваннем. Бацькі, настаўнікі, выхавацелі, яны бралі з плану ідэальнага узоры, ідэі, прынцыпы, катэгорыі, праз якія вучылі, выхоўвалі дзяцей, ну і сваіх вучняў. І ў залежнасці ад таго, што ляжыць у якасці ідэалаў у плане ідэальнага, тое і выкарыстоўваецца для фарміравання чалавека. І старажытныя грекі, а потым іх вучні, старажытныя рымляне, яны маглі выкарыстоўваць у адукацыі і выхаванні толькі тое, што было назапашана ў плане ідэальнага. І тут я падкрэсліваю зноў адрознасць выкарыстання гэтых катэгорыяў. План ідэальнага і ідэальны план. План ідэальнага – гэта тое, з чаго мы считваем, што мы бярем з ідэяў, ідэалаў, прынцыпаў і выкарыстоўваем в жыцці. А ідэальны план – гэта тое, з чым працуюць філосафы, якія мяняюць тое, што там у плане ідэальнага знаходзіцца і што потым могуць выкарыстоўваць. Гэтыя ўжо практыкі адукацыі і выхавання. Дык вось, сакратычныя школы шмат што напрацавалі у сваёй працы, філасофскай працы з ідэальным планам, каб потым гэтым карысталіся выхавацелі і настаўнікі. І таму мы разглядаем, а што ж яны туды паклалі. І вось стоікі і іх апаненты, скептыкі, клалі туды такія ідэалы, як апатыя, то бок пазбаўлення ад патасу, пазбаўлення ад эмоцыяў. Яны казалі, для жыцця, годнага жыцця, бесклопатнага жыцця трэба пазбаўляцца ад бурных эмоцый. Чаму Эпікур казаў, што правільнае жыццё патрабуе не ўдзелу ў розных палітычных падзеях і ў грамадскім жыцці, бо гэта месца, адкуль бяруцца эмоцыі, патас. Там патрэбна геройстваваць, патрэбна дасягаць пэўных мэтаў, якія не з'яўляюцца тваімі мэтамі, асабістымі, індывідуальнымі мэтамі. Таму адстраніся ад таго, што табе навязвае грамадства, і жыві прыватным жыццём. Гэтае прыватнае жыццё патрабуе пазбаўлення ад патасу і эмоцыяў. Іншая катэгорыя атараксіі, яна блізкая да апатыі, в тым сэнсе, што не мітусіся. Не трэба бегчы за тым, што патрэбна іншым людзям, так далей. І ёсць яшчэ адна катэгорія, якая таксама ўжо скептыкамі высоўвалася і клалася ў ідэальны план, якая потым стала адной з галоўных катэгорыяў фенаменалогіі Гусарля. Гэта эпахэ. Устрыманне ад эмоцыяў раз, устрыманне ад мітусні 2 і устрыманне ад меркаванняў 3. Вось чаму мне вельмі істотна гэтае вынаходніцтва ці дасягнення школы скептыкаў, якое падзяліла ўсю філасофію на дагматычную і скептычную. Прычым, калі мы паглядзім на выказванне філосафаў-скептыкаў, то там гэты падзел на скептычную і дагматычную філасофію вельмі умоўны. Сам Секст Эмпірік сумняваўся нават у тым, што ён сам пісаў. І казаў, што скептыцызм, крайні скептыцызм – гэта скепсіс і ў адноснасці да таго, што ты сам, у чым сам сумнеешся. Таму для яго эпахэ было адным з галоўных прынцыпаў устрымання ад меркавання. Калі я сумнеюся ў чымсьці, я павінен сумнявацца ва ўласным сваім меркаванні. І што ж у гэтым я знаходжу істотнага? А я з гэтага вывожу той тып чалавека, якім тыпам, разглядаючы гэты тып, можна патлумачыць тое, чаму вось гэты велізарны ўзровень культуры, які быў дасягнуты ў старажытнай Грэцыі і старажытным Рыме, потым саступіў іншым культурам і нібыта загінуў. Бо гэтая гібель антычнай цывілізацыі звязаны тым ліку і з тым тыпам чалавека, які быў выхаваны той філасофіі. Чалавек, які не меў у сябе стрыжня, якім мог бы кіравацца, ахоўваючы, абараняючы не толькі самого сябе, сваё жыццё, але і той лад жыцця, які быў усталяваны, і тую цывілізацыю, у якой ён быў выхаваны. Ён быў абыякавым да дасягненняў сваёй цывілізацыі. І гэтая абыякавасць і прывяла да таго, што ўсе дасягненні, сапраўды высокія дасягненні антычнай культуры, згубілі сваю каштоўнасць для гэтых людзей. Усё, што спараджае эмоцыі, стаўленне да каштоўнасцяў, дзеля якой не шкада нават ахвяраваць жыццём, маёмасцю і так далей, у вачах выхаванцаў старажытна
грецкай філасофіі згубіла сэнс. Нават само жыццё. Вось уже такая спрэчка паміж школай стоікаў і школай скептыкаў яна тычылася у прыватнасці і інстынкту самазахавання. І скептыкі і стоікі яны пагаджаліся ў тым, што адным з чыннікаў існавання жывога з'яўляецца самазахаванне жыцця. І жыццё нібыта з'яўляецца такою мэтаю. Самазахаванне жыцця з'яўляецца мэтаю жыцця. Нічога іншага. І тым не менш, і скептыкі, а яшчэ больш стоікі, вымушаны былі неяк абгрунтоўваць самазабойства. Нават вельмі выбітныя прадстаўнікі філасофіі стоікаў, сярод іх сустракаюцца самазабойцы. І гэтыя самазабойцы не толькі самі абгрунтоўвалі свае ўчынкі, а і дазвалялі гэтыя ўчынкі, не гледзячы на тое, што самі ж пастулявалі вось гэтую сутнасць жывога самазахавання жыцця. Але ім істотна было яшчэ і пераадолець вось гэты дыктат лёсу над чалавекам. Гэта таксама здабытак, які філасофія атрымала ад старажытна-грэцкага тэатру. Яго таксама трэба разгледзець асобна. І тут бы я сказаў яшчэ трэцюю рэч, якая адсутнічала ў тым інстытуце філасофіі. Гэта Бог. Я ўжо пазначыў, што у старажытных грэкаў і філосафаў не было сумлення, у іх не было дзейнасці, бо яны не разважалі пра дзейнасць, а разважалі толькі пра жыццё. Якім павінна быць жыццё, не звяртаючы ўвагу на тое, а што гэтае жыццё забяспечвае. І трэцяе, чаго ў іх не было, гэта не было Бога. Вось гэтыя тры рэчы, адсутнасць гэтых трох рэчаў у старажытна-грэцкай філасофіі і вызначае адрозненне гэтага інстытуту філасофіі ад таго, што потым прыйшло на змену яму. Потым мы павінны разгледзець гэтыя тры складніка у ідэальным плане, з якімі пачалі працаваць ужо філосафы больш позніх часоў. А зараз яшчэ трохі пра Бога, якога не было у старажытна-грэцкай філасофіі. Па-першае, Бога як такога не было у старажытна-грэцкай рэлігіі, хоць для саміх філосафаў Бог, у адрозненне ад рэлігійных дзеячоў таго часу, быў усё ж такі адзін. Гэта не было рэлігійным монотэізмам. Гэта быў філасофскі Бог, то бок ідэя Бога, якую яны распрацоўвалі ў сваім ідэальным плане. Калі мы паглядзім на, скажем, тэалагічныя разважанні і класікаў Платона з Арыстоцелем і больш позніх, то мы ўбачым, што ніхто з іх не адмаўляў існаванне багоў, але ж яны імкнуліся разглядзець Бога як аднаго, як аб'ект у ідэальным плане. Таму ім было неістотна тыя імёны, якія існавалі для багоў у алімпійскім пантэоне грэцкім, ці існаванне розных храмаў, прысвечаных таму ці іншаму Богу. Яны разглядалі Бога як ідэальны аб'ект. Ім патрэбна было знайсці месца, а дзе Бог месціцца, калі ён не дадзены у пачуццях, зразумець яго сутнасць, як ідэю, і нейкім чынам увесці, укласці у фізіку, у пабудову свету. Калі мы разглядаем свет, вот старажытна-грэцкая фізіка, калі мы разглядаем свет, як ён пабудаваны, там ёсць рэчы, якія бачныя, ёсць сутнасці гэтых рэчаў, да якіх мы даходзім сваім розумам. І сярод іх ёсць і такія рэчы, як богі, і куды іх падзець. І калі больш познія, амаль сучасныя філосафы называюць кагосьці з грэкаў матэрыялістамі, прыпісваючы ім усё, што уласціва матэрыялізм 19 стагоддзя, то яны лічаць гэтых матэрыялістаў і безбожнікамі таксама. Але калі мы паглядзім на тыя фрагменты, якія захаваліся ад старажытна-грэцкіх філосафаў, то мы ўбачым, што ніхто з іх рэальным безбожнікам не быў, але і Бога не было для іх. І вось гэтая парадаксальнасць, яна палягае адмысловаму разгляду. Вось паглядзіце, як пабудаваны быў свет у матэрыяліста Дэмакрыта. Свет быў пабудаваны з недзелімых атамаў і пустаты. І ў гэтай пустаце луналі духі. Духі, якія складалі прыроду багоў. Эпікур, якога больш познія хрысціянскія мысляры і тэолагі лічылі адным з галоўных безбожнікаў старажытна-грэцкіх, ён напісаў цэлую кніжку, ці распавядаў тэалогію, а ён не адмаўляў існаванне багоў.
Ён проста казаў, што грекі сваёй свядомасці нічога не разумеюць пра багоў. Усе разважанні грекаў пра багоў яны фэйкавыя. Але сам Эпікур размяшчаў багоў у адпаведным месцы космоса. У прасторы амаль аналагічнай таму, што казаў Дэмакрыт пра атамы і пустату. Стоікі, эпікурейцы і скептыкі амаль усе прызнавалі існаванне багоў, але это ў фізіцы. У фізіцы ў ідэальным плане. А вось у этыцы яны імкнуліся пазбавіцца ад уплыву багоў на іх лёс і жыццё. Як сфармуляваў той самы Эпікур парадокс Бога, ідэальнага Бога. Гэта не таго Бога хрысціянскага, які не з'яўляецца нейкай сутнасцю на дошцы ідэалам, а з'яўляецца асобай прысутнай у жыцці. Так вось, Эпікур разважаў наступным чынам. І гэта потым у тэадыцэі выкарыстоўвалася неаднаразова. Ён казаў, ну вось як прымірыць існаванне Бога і існаванне зла. Напрыклад, калі Бог не хоча зла, а не можа яго перапыніць, то значыць, ён не ўсемагутны. Калі ён можа перапыніць зло, але не хоча гэтага, то значыць, што ён не добры, не накіраваны на дабро. Калі ён не хоча і не можа перапыніць зло, то навошта ён тады ўвогуле патрэбен? Які сэнс у яго існавання? Вось гэтыя разважанні пра багоў як пра аб'ект на дошцы, але не прысутны ў жыцці, было галоўным складнікам этыкі сакратычных школаў. Яны ў сваіх памкненнях да ідэалу, апісваемага праз апатыю, атараксію, паха і іншае, яны пазбаўляліся уплыву той ірацыянальнай сілы, якую ў сваіх трагедыях фармулявалі класікі старажытна-грэцкага тэатру. Такім чынам, Інстытут філасофіі старажытнай Грэцыі сфармуляваў, увёў у цывілізацыю і культуру асноўную інтэнцыю ўсёй філасофіі – рацыяналізацыю жыцця. Жыццё грекаў было вельмі ірацыянальным. Яны не разумелі, гадаю, зноў тры складнікі – фізіка, этыка і логіка. Грекі не разумелі у фізіцы, як пабудавана жыццё, адкуль вынікаюць тыя ці іншыя падзеі, беды ці перамогі, добрае і дрэннае і так далей. Не разумеючы прычынаў і механізмаў усяго гэтага, яны мелі справу з ірацыянальнасцю. Гэта ірацыянальнае афармлялася ў катэгорыю лёсу і року, і фармуляванне станаўлення чалавека як суб'екта. Яно патрабавала пазбаўлення ад злой волі року і тым самым накіроўвала на рацыяналізацыю жыцця. На рацыяналізацыю, але вось гэтая рацыяналізацыя як тренд, як тэндэнцыя была закладзена ў філасофію, але не выканана ў гэтым сацыяльным інстытуце старажытнай філасофіі. І не выканана яна была менавіта таму, што там так і не з'явілася вось гэтых тры ідэальных аб'екта. Менавіта сумлення, дзейнасці і Бога. Гэта ўжо паўставала ў іншыя часы і прыводзіла да іншай філасофіі. Тут яшчэ важным з'яўляецца наступны тэзіс. Кожная з гэтых катэгорый, якія адсутнічалі у старажытна-грэцкай філасофіі, патрабавала пэўнай пабудовы ідэальнага плану і светапогляду. Вось што значыць, напрыклад, адсутнасць дзейнасці тым, пра што думалі, прачаліся прадстаўнікі вось гэтых сакратычных школаў. Гэта значыць, што яны не маглі пабудаваць частку фізікі такім чынам, каб прасунуцца ў пазнанні свету. Бо для іх галоўным метадам, якім яны мелі дачыненне да гэтага свету, было назіранне, ці прыгадванне, інтуіцыя і так далей. Яны не працавалі. І праца, дзейнасць, яна лічылася чымсьці не вартым для філосафа. Таму і поспехаў у фізіцы, так скажам, у старажытных грекаў не было. Розныя спекулятыўныя ідэі там паўставалі, яны іх клалі у ідэальны план. Кожны з новых філосафаў прыходзіў і аспрэчваў тое, што паклалі іншыя, і ўсё тое, што клалася грэкамі ў ідэальны план, яно мела адзін і той жа статус. Гэта былі спекулятыўныя пакладанні, якія немагчыма было верыфікаваць ці фальсіфікаваць, бо дзейнасці з гэтым не прадугледжвалася. Але мы казалі ўжо пра тое, што філосаф Арыстоцель усё ж такі напрацаваў пэўныя інструменты працы ў ідэальным плане. І гэта былі паняцці, катэгорыі, аналітыка і топіка Арыстоцеля.
Але гэтага было недастаткова. Бо калі мы вернемся зноў да філасофіі сакратычных школаў, ну і прынамсі таго ж секста эмпірыка, які больш грунтоўна, як перфекцыяніст, падсумаваў развіццё грэцкай філасофіі ў галіне логікі. Вось мы разглядзелі трохі хібы ў фізіцы, пэўныя дэфіцыты ў этыцы. Вернемся яшчэ да логікі, трэцяга складніка філасофіі. Дык вось секст эмпірык выдзяляў у логіцы самой две часткі. Это рыторыку і дыялектыку. Рыторыка гэта праца з маналогам, то бок гэта маналагічная праца, разгортванне ідэі, меркавання і так далей. Хоць сам секст эмпірык не надаваў гэтаму вялікага значення праз свой ідэал ці катэгорыю эпохэ. Не яго, бо эпохэ сустракалася яшчэ ў Арыстотеля, але ж у секста эмпірыка і ў скептыкаў яно набыло статус галоўнага прынцыпу ўздымання ад меркавання. І тым не менш логіка, яна у той частцы, дзе яна з'яўляецца рыторыкай, працуе менавіта з меркаваннямі і разгортваннем меркавання. Другая частка логікі у вучэнні скептыкаў гэта дыялектыка, то бок дыялог. І іншы дыялог, чым той, які папярэднічаў увогуле паўстанню маналога, пра што мы казалі, калі разглядалі паходжанне трагедыі з духа музыкі. І вось гэтая дыялектыка, яна выводзіла, але ж не давяла старажытнагрэцкае мысленне да разумення таго, што мысленне з'яўляецца не уласцівасцю чалавека, не здольнасцю нейкай чалавека, як індывідуальнага, а з'яўляецца дзейнасцю. Рэчка, дыскусія, дыялог для іх быў проста формай баўлення часу, у якім трэба было пазбаўляцца ад эмоцый, у апатыі, ад мітусні, то бок страніцца, збочыць публічнага сацыяльнага жыцця, ну і ўстрымоўвацца ад катэгарычных дагматычных меркаванняў. І вось тады арыстотелеўскія інструменты, якія ён адпрацаваў у выкарыстанні сакратычных школаў, яны хутчэй пазбаўлялі працы з ідэальным планам, чым давалі магчымасць працаваць з ім дзеля дасягнення пэўнай мэты. Мэты не было. Мэты працы з ідэальным планам у сакратычных школах ці ў філасофскіх школах сакратычнай Грэцыі так і не з'явілася. Мэты, якая магла паўстаць праз дзейнасць, дзе яна з вонкага свету паходзіць. Мэты не было такой, якая магла паўстаць з сумлення, з стрыжня у самой індывідуальнасці. І мэты не было праз наканаванне ці пакліканне з боку Бога. Гэта ўсё з'явілася пазней. І вось тупік ці вычарпанне грэцкай філасофіі, яно і вынікае з адсутнасці вось гэтых трох рэчаў.